Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна сустракаемся ў нядзелю ўвечары. А вы ведаеце, што некалі людзі жылі зусім іначай, чым зараз, і гэтыя далёкія часы называліся першабытнымі. Больш падрабязна пра гэта пра ўсё і даведаемся. Ну а зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Ілля. Вітаю вас. Іван. Добрый вечер. И София. Привитание, сябры. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства. І давайте традыцыйна прадставімся, хто за што адказны. Я міністр першабытнага грамадства. Я міністр першабытных прылад працы. Я міністр першабытнага мастацтва. Прадмет нашай сённяшняй гутаркі – гэта першабытныя далёкія часы. Для нашых самых-самых маленькіх тэлегледачоў я хочу сказаць, што некалі на нашай зямлі увогуле не было жыцця. Пасля яно паступова пачало з'яўляцца, пачынаючы ад самых простых арганізмаў. І нарэшце з'явіўся чалавек, а дакладней яго далёкі продак. Вераніка, на тэрыторыі нашай краіны таксама былі такія часы, калі тут не было людзей. Вучоныя мяркуюць, што спачатку на нашых землях з'явіліся неандэртальцы. Адбылося гэта прыблізна 100 000 гадоў таму, вельмі даўно. Хто такія неандэртальцы, вучоныя да сих пор спрачаюцца. Можна сказаць, што гэта такія старадаўнія людзі, але, хутчэй за ўсё, прамым продкам сучаснага чалавека не з'яўляюцца. А вось краманьёнцаў, якія з'явіліся прыблізна 40 000 гадоў таму, усё ж такі лічаць першым прадстаўніком сучаснага чалавеку. На Беларусь яны прыйшлі больш за 20 000 гадоў таму. Якія вы малайцы, паважаныя міністры, бачу, што добра разбіраецеся ў першабытных людзях. Зараз звярніце увагу, калі ласка, на экран. Вы бачыце неандэртальца, а побач вы бачыце каго? Краманьёнца. Краманьёнца, правільна. Сябры, мне здаецца, ёсць відавочныя адрозненні ў знешнім выглядзе. Неандэрталец не такі высокі, а твар яго выглядае больш масіўным. Сапраўды, краманьёнец больш падобны да сучаснага чалавека. Прылады працы краманьёнцаў былі больш дасканалыя. Напрыклад, яны вынайшлі лук і стрэлы. А вось я ведаю, што краманьёнцы пачалі на гэтыя прылады наносіць арнамент, што можна лічыць пачаткам мастацтва. А адкуль, паважаныя міністры, скажыце мне, вучоныя ўвогуле ведаюць пра першабытных людзей? Вельмі добрае пытанне. У неандэртальцаў і краманьёнцаў не было фотоапаратаў, каб пакінуць нам фотаздымкі. Кнігі яны не пісалі, але мы ведаем, што на Беларусі яны былі. Ёсць такая навука – археалогія. Археолагі шукаюць адгадкі на гістарычныя пытанні, літаральна ў зямлі. Так, адна з самых знакамітых стаянак першабытных людзей знаходзіцца ў Юравічах Гомельскай вобласці. Гэтую стаянку вучоныя адкрылі амаль 100 гадоў таму. Вучоныя знайшлі там жытла першабытных людзей, косткі жывёл, мамантаў, напрыклад. Чалавек там жыў больш за 26 000 гадоў таму, пакуль не паступіў ледавік. Ну а мы з вялікім задавальненнем цяпер у 2025 годзе вывучаем гісторыю першабытнага грамадства. І дапаможа нам разабрацца ў такой вельмі цікавай тэме старэйшы навуковы супрацоўнік Брэсцкага абласнога краязнаўчага музея Чайчыц Тацяна Владзіміровна. Сустракайце, сябры. Вітаю вас, шаноўныя удзельнікі пасяджэння, гледачы, Вераніка. І мы вельмі рады вас вітаць. Хацела сказаць, у нашым першабытным міністэрстве дзяцінства. Мы, дарэчы, сёння ўжо не аднойчы сказалі гэтае слова першабытны чалавек, першабытнае грамадства. А ўвогуле, якія часы ў гісторыі чалавецтва можна лічыць першабытнымі? Першабытнасцю можна лічыць час у гісторыі чалавецтва са з'яўлення першых людзей, гэта прыкладна 2,5 мільёны гадоў назад, да ўтварэння першых гарадоў, дзяржаў і пісьмовых крыніц. Тяна Владимировна, мы разглядалі малюнкі неандэртальцаў і краманьёнцаў. Розніца ў знешнім выглядзе відавочна. А як яны жылі? Па-рознаму? Канешне. У жыцці неандэртальцаў і краманьёнцаў былі як падабенства, так і адрозненні. Напрыклад, і краманьёнцы, і неандэртальцы жылі ў пячорах.
ці ў шатрах, якія былі сверху пакрыты шкурамі дзікіх дабытых жывёл. Яны вельмі добра валодалі агнём, выкарыстоўвалі драўляныя ці каменныя прылады працы. А вось адрозненне якраз такі больш відавочны. Краманьёнцы адным з першых пачнуць выкарыстоўваць і маляваць наскальныя малюнкі. Яны адны з першых начнуць вырабляць каменныя ці гліняныя скульптуры. А таксама краманьёнцы першыя, хто пачнуць насіць іменно жанчын, упрыгожванні. Краманьёнцаў была больш развітая мова ў адрозненне ад тых жа неандэртальцаў. І якраз такі краманьёнцы, яны жылі радавымі абшчынамі, а неандэртальцы невялічкімі групамі. Скажыце, а мы можам пабыць першабытнай абшчынай? Як першабытныя людзі жылі разам? Кожны рабіў, што хацеў, ці было размеркаванне заняткаў? У радавой абшчыне, у якой жылі якраз такі краманьёнцы, усё было роўнае, кожны займаўся сваёй справай. Напрыклад, мужчыны яны адпраўляліся на паляванне, займаліся жывёлагадоўляй, а таксама апрацоўвалі землю. А вось жанчыны якраз такі займаліся больш хатнімі справамі, гадавалі дзяцей і, канешне, гатавалі ежу на кастрах. Каб пабыць там радавой абшчыны, калі ласка, міністр Ілья, я вас папрашу прынесці рэквізіт, такі трошачкі першабытны. Тацяна Владимировна размяркуе заняткі ў нашай радавой абшчыне. Сафія, табе я прапаную сёння намаляваць невялічкі наскальны малюнак. Калі казаць пра наскальныя малюнкі, то на тэрыторыі Беларусі не шмат іх захавалася. Адзін захаваўся на тэрыторыі Мінскай вобласці. І то датуецца ён прыкладна 4-6 стагоддзям нашай эры. Ілля, ты сёння будзеш спірацца на паляванне. Я табе прапаную зрабіць каменную сякеру. У цябе сякера ляжыць больш позняга перыяда часу, не каменнага, а ўжо бронзага. Якраз такі ў бронзавы век нашы продкі пачынаюць рабіць такія вось сякеры. Ну і, конечно же, Іван. Перад табой стаіць невялічкі гаршок. Прапаную зараз рабіць малюнак культуры штрыхаванай керамікі. Ну, а я прапаную нашим тэлегледачам далучыцца да нашай такой першабытнай тэлевізійнай радавой абшчыны і таксама ўзяць удзел у такіх занятках. Дзеці, як вы думаеце, што ж маглі маляваць нашы з вамі продкі на гэтых наскальных малюнках? Мамонтаў, напрыклад, неандертальцаў, краманьёўцаў, Зубраў. Зубраў, добра. На самой справе так і ёсць. Нашы з вамі продкі малявалі тое, што яны бачылі. Калі яны палявалі на вялікага і моцнага зубра, яны маглі гэта адлюстраваць на сваём малюнке? Да. Канешне, маглі. А яны маглі адлюстраваць саму сцэну палявання? Да. Канешне, маглі. Вось паглядзіце, у мяне ёсць такой прыклад наскальнага малюнка. Ілля, як ты думаеш, чаму нашы з табой продкі пачынаюць выкарыстоўваць менавіта такія каменныя сякеры? Каб можна было колоть дровы, паляваць на жывёл. Як ты мяркуеш, такая сякера больш зручная для нас з табой ці не? Я думаю, што не. Чаму? Таму што зараз людзі пачалі рабіць жалезныя сякеры, іх можна вельмі лёгка тачыць, імі лёгка колоть дровы, валіць дрэвы, калі патрэбна. І іх лёгка купіць у магазине. Калі мы бралі проста каменныя прылады, яны былі не вельмі зручныя, яны былі вельмі цяжкімі, яны не ўлазілі нават у руку. Са з'яўленнем вось такіх каменных сякер, калі яны насаджваліся на дрэўка, яны былі больш зручныя. Як мне падаецца, за тысячы гадоў прынцып сякеры ўвогуле не змяніўся. Вось толькі, як правільна сказаў міністр Ілля, сталі металічнымі сякеры. Сякера, якая якраз такі у Іллі, яна адносіцца да бронзавага веку. На тэрыторыі Беларусі не было бронзы ў дастатковай колькасці. Таму нашы з вамі продкі, яны былі ўжо вельмі разумнымі для свайго перыяду часу. Яны пачынаюць крышку мадэрнізоўваць свае старэйшыя прылады працы. І таму на самой справе яны вельмі і вельмі зручныя. Ну і, канешне, Іван, а як ты думаеш, якія малюнкі маглі яшчэ нашы продкі наносіць на такія гліняныя гаршкі? Яны маглі наносіць прыроду, працу чалавека і паляванне. На самой справе гэта так. Канешне, калі казаць пра археалагічныя культуры і на тэрыторыі Брэсцкай вобласці, і на тэрыторыі Беларусі усе яны вельмі добра адрозніваліся. У іх у кожнага былі свае нейкія формы гаршкоў, зараз мы з вамі бачым. Некаторыя жылі на палесьях, гэта было звязана, напрыклад, з той жа культурай штрыхаванай керамікі. І, канешне, адрозненнем было не толькі ў гэта, але і ў арнаменце, які наносілі нашы з вамі продкі. І дзякуючы нашым археолагам, мы з вамі не толькі можам прадставіць жыццё першабытнага чалавека,
Але мы таксама можам паглядзець і на іх прылады працы, паглядзець, як они жылі, пабачыць якраз такі старажытныя селішчы і нават паглядзець, якія ж упрыгожванні нашылі жанчын. Першымі, хто пачнуць вынасіць якраз такі жаночыя упрыгожванні, будуць жанчыны з краманьёнцаў. Канешне, гэта былі самыя простыя, самыя прымітыўныя упрыгожванні для таго перыяду часу. Але ўсё ж такі яны хацелі быць больш прыгожымі. Татьяна Владимировна, мы уже сказали, что одна из самых знакомитых стоянок першабытных людей – это Юровичи. А ці жылі першабытныя люди на тэрыторыі сучаснай Брестской области? Канешне, на тэрыторыі сучаснай Брэсцкай вобласці яе засяленне пачнецца ў перыяд верхняга палеаліту. Гэта прыкладна 10 000 гадоў да нашай эры. Якраз такі па дадзеным археолагаў на тэрыторыі Брэсцкай вобласці знаходзяцца 4 старажытныя стаянкі. Яны знаходзяцца ў вёсках Мотыль, Опаль, гэта Іванаўскага раёна, Бабровічы, Івацэвіцкага раёна, а также вёсцы Арэгава, гэта Маларыцкага раёна. Я нагадаю, што мы ў нашай першабытнай радавой абшчыне размяркоўвалі заняткі. Тетяна Владимировна, у нас добра атрымалася? Канешне, у вас усіх вельмі добра атрымалася. Таму я запрашаю вас у наш краязнаўчы музей, каб вы маглі параўнаць свае працы з працамі першабытных майстроў. Ну а каб міністры не толькі адпачывалі у музеі, але яшчэ і трошкі папрацавалі, я вам, паважаныя міністры, даю заданне зрабіць пра гэта сюжэт для нашых тэлегледачоў. Мы с вами знаходзімся ў першым зале нашай гістарычнай экспазіцыі. Мы з вами рабілі некаторыя працы, якія рабілі нашы з вами продкі. Софія, ты малявала наскальны малюнак, так? Так. А цяпер паглядзі, калі ласкаві. Ось наскальны малюнак, гэта наскальны малюнак Лосі. Схож твой малюнак з нашым малюнком? Схож. Добра. Ілля, ты у нас рабіў топор, так? Паглядзі, калі ласка. Твой топор схожий на наш ці не? Схожи. Добра. Ну и, конечно, Иван. У нас с тобой был глиняный горшок, так? Погоди, коли ласка, у меня есть такие глиняный горшок. Перееду не Виктор. Твой орнамент схож на имя? Він схож. Добре. Сардэчна дзякую, сябры, за такі цудоўны рэпартаж з экспазіцыі першабытнага грамадства ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі. Ну а зараз нам неабходна падвесці вынікі. Што скажаце, сябры? Першабытныя часы на беларускіх землях пачаліся са з'яўленнем чалавека і працягваліся да 5 стагоддзя нашай эры. Першымі людзьмі на Беларусі былі неандэртальцы, пасля прыйшлі краманьёнцы, першыя прадстаўнікі сучаснага чалавека. У першабытных людзей былі разнастайныя заняткі, якія яны размяркоўвалі ў радавой абшчыне. Тетяна Владимировна, гэта высновы нашых міністраў. Калі згодны, ставце свой подпіс. Добра. Ну, а мы замацоўваем ваше рашэнне пячаткай. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе будзе чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вами даведаліся, як людзі з'явіліся на беларускіх землях, а галоўная асаблівасць чалавека – гэта па-чалавечы ставіцца адзін да аднаго. І гэты закон працуе ў любыя часы, і ў першабытныя, і ў сучасныя. І сёння мы разам з вами прачытаем верш, які напісаў Сергей Грахоўскі. Чалавеку патрэбна не слава, а людская увага і ласка, і сардэчнае шчырае слова, і вясёлая добрая казка. Чалавеку патрэбна усмешка незнаёмых вачэй і знаёмых, каб дажджамі залітая сцежка стала лёгкай на кручах і стромах. Чалавеку не трэба спагады, дабрата чалавеку патрэбна, каб, мінаючы прорвы і спады, узбірацца на стромкія грэбні. Каб сяброў сустракаў клапатлівых на дарогах далёкіх ад дому, і каб сам быў заўсёды шчаслівым, калі шчасце прыносіш другому. І на гэтым мы развітваемся з вами. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!